У мінулы раз мы ўпершыню у гісторыі плану Б не змаглі скончыць гісторыю ў рамках адной праграмы. Таму сёння мы працягваем нашу дыскусію наконт таго, што Беларусі да канфлікту Ізраіля і Хамаса. І як далей бачыцца гэты канфлікт у нашай рэгіянальнай і сусветнай перспектыве. З вами Зміцер Міцкевіч, добрый вечар, і гэта ток-шоу «План Б». І гэтую надзвычай актуальную тэму разам з намі сёння будуць абмяркоўваць нашыя госці. Кандыдат гістарычных навук Евген Красулін. Добрый вечар. Вечер добрый. Эксперт по пытаннях міжнароднай бяспекі Роман Ковальчук. Блогерка Александр Ханевич. Грамадскі актывіст Вульф Гурвіч. На сувязі з намі таксама праз Zoom блогерка Раяна Вольга Чарных. И моя цудоўная соведущая Ольга Старс. Добрый вечер. Российский президент и белорусский президент готовы поддержать хоть черта лысого. Главное, чтобы это было в пику Соединенным Штатам, которые, как известно, наиболее активно поддерживают Украину. И если бы Соединенные Штаты на данный момент сказали: все, ребята, баста, хватит убивать гражданских палестинцев, давайте будем решать вопрос, и Путин, и Лукашенко тут же в воздухе бы переобулись и сделали бы наоборот. И их риторика изменилась бы на 180 градусов. Дачыненні режиму з урадом державы Израиль традиционно добрые. Один из депутатов Кнессета именно от правящей партии, и который, в верхушке этой партии, обращался именно к России. Вы думаете, мы не знаем, что мы забыли? Мы покончим с Хамасом, мы все вам напомним. Это он обращался к России и лично к Путину. То, что происходит сейчас в секторе Газа, это логическое продолжение войны, которая тянется уже долгие годы между Израилем и палестинцами. Войны на выживание, такого геноцида, на избавление от палестинского народа территории современного Израиля. Армии 5 государств, включая Ирак, Ливан, Сирия, Иордания, Египет, против кучки евреев, у которых самое тяжелое оружие было самодельная одна пушка вот такого калибра. Все. Да, не было ни танков, ни авиации. Что там было у них, не знаю. Потом появилось. Что было после этой войны 1948 года? Под чьей юрисдикцией был Западный берег? Под чьей юрисдикцией был сектор Газа? Там был Израиль? Не было там Израиля. Сама Палестина на 70% состоит из беженцев, которые в свое время спасали свои жизни и ехали, собственно, в сектор Газа. И до сих пор они не могут вернуться в свои дома. Да? Палестинцы на западном берегу реки Иордан прекрасно помнят 2021 год и Шейх-Джарах, когда крестьян просто выселяли из их домов и никогда им больше не дали вернуться. Там нет Хамаса. Это не конфликт евреев с мусульманами и не конфликт евреев с арабами. 2 миллиона арабов, живущих граждан Израиля, абсолютное большинство поддерживает Израиль, и немалая часть из них с оружием в руках борется с Хамасом и с террористами. Не хочу обижать ни мусульман, никого, но кто заходит в чужой дом и творит безобразие, это бандиты. А те, кто поддерживают, я считаю, что Лукашенко, что Путин, те же террористы. Следы нападения Хамаса на Израиль ведут в Москву, в Кремль, к Путину, для того, чтобы отвлечь внимание от Украины. Меркаванне беларускай грамадскасці істотна адрозніваецца ад лукашысцкага наратыву. Мы правялі апытанку сярод нашых чытачоў і высветлілі, на чыім баку яны выступаюць у дадзеным канфлікце, з кім яны больш салідарныя. Давайце-ка паглядзім. Спадарства, гэта толькі лічбы, таму хочу запытацца вашага меркавання. На чыім вы баку, з кім вы салідарныя і чаму? Я хіба выкажусь найбольш радыкальна, але я выкажусь. Ізраіль належыць да цывілізаванага свету, я таксама належу да гэтага ж самага свету. Я адназначна падтрымліваю Ізраіль па гэтаму.
Я скажу больше, меня не хвалюе, что адбываецца з боку Палестыны, бо гэта яны першыя напалі. Як нікога не хвалявала ў 44-м і ў 45-м годах, што адбывалася з жыхарамі Дрэздена, Гамбурга і іншых гарадоў гітлераўскай Германіі. Там именно бомбили города. Не трэба было шастаць, вось так. Значыць, гэта першае. Другое. Я ўжо сказаў, што Ізраіль гэта цывілізаваная дэмакратычная краіна, адзіная ў тым рэгіёне, якая мае дэмакратычную форму ўпраўлення, дзе ёсць свабода слова, дзе развіваюцца тэхналогіі. Ну і трэцяе, насамрэч фарміруецца ось зла. На жаль, але гэта так. Мір становіцца, свет становіцца чорна-белым. І Ізраіль у гэтым свеце, значыць, у гэтай новай архітэктуры адназначна знаходзіцца на баку добра. І пагэтаму я лічу, што нельга сучаснаму развітаму адукаванаму чалавецтву проста нельга не падтрымліваць Ізраіль. І я хачу скарыстацца гэтай нагодай і пажадаць перамогі ізраільскаму народу канчаткова. Особенно, когда президент Израиля рассказывает премьер-министру Великобритании, как BBC должно освещать конфликт палестинско-израильский, что якобы они освещают его неправильно и вообще необъективно и так далее. Это такая современная демократия. Класс! Я цалкам падтрымліваю Ізраіль, але гэта трэба прызнаць, вось пра што мы зараз кажам з усіх бакоў, то што зараз Ізраіль прайграў інфармацыйную вайну. А тое, што я бачу ў соцсетках, гэта усе замежныя блогеры, гэтак далей, яны пішуць «Stand with Palestine». І вось гэта атрымліваецца, што Хамас, тэрарысты, іх не існуе. Існуе толькі народ Палестины, які чамусьці усе бомбяць, чамусьці нападаюць на яго. І вось у гэтым трэба рабіць нейкія крокі, каб паказваць усе бакі. Секундочку. Почему-то ни разу не упомянули про такое интересное инженерное сооружение в секторе Газа, как метро Хамас. Вы знаете, о чем речь, да? Конечно, знаю. Конечно, знаете. И это расписание поездов тоже там знаете? В этом метро? Нет. Нет. Не знаю. Знаете, мне не присылают. Не ничего. присылают, потому что его там нету, да? И вот эти сволочи, эти негодяи, которые поубивали кучу людей, не просто порезали, они живьем тоже жгли. Это все открывается, и все это есть. Потом полезли в свое метро и прикрыли своими женами и детьми. А виноват Израиль, то, что они гибнут. Они что, рассчитывали, что Израиль не ответит? Они знали, что Израиль ответит. Они знают не первый раз, как именно Израиль отвечает. Влезли, как крысы, в метро и выставили наверх своих жен и детей. А Израиль виноват, по-вашему. Вы очень здорово говорите. Вы очень здорово говорите. И если бы тут была немножечко другая тема, я бы вас спросила про блокаду с 2007 года и как эта блокада выглядит. Вот я бы вас спросила, и вы бы рассказали про эту блокаду и про детей, которых арестовывают, которых пытают, да, про простых детей, не связанных с Хамасом, а детей, которые родились и выросли в блокаде, в оккупации. Мои дети ходят в школу, моих детей никто не убьет, а их детей убивают. Но поддержать их, это значит поддержать Хамас. У нас нынче, знаете, получается такая ситуация, что гуманизм равно терроризм. И если я против того, что убивают младенцев, я не могу даже на это смотреть. Я не захожу ни в Facebook, ни в Instagram, потому что я не могу на это смотреть. Я мужу запретила включать звук, когда он смотрит ленту Instagram. Вы скажете, это все постановка. Окей, хорошо, это все постановка. Но слышать крики вот этих детей я не могу лично. И я знаю, у меня есть контакт с белорусскими в том числе, которые живут на западном берегу реки Иордан. И я знаю, как они рассказывают о ситуации там. И буквально неделю назад, знаете, я вернулась из Беларуси, я делала паспорт. И в Толочинском РУВД у меня забрали телефон, мне сказали, вы же знаете, какая у нас политическая обстановка? У меня забрали телефон и просмотрели его. Инстаграм, Фейсбук, все просмотрели. Почту.
А еще мне сказали, вы, наверное, готовились, у вас фотографий детей в телефоне нет. Видимо, это телефон не ваш, видимо, вы что-то там готовились. Так вот, в Палестине и в Израиле происходит то же самое. То же самое. Любой, абсолютно любой солдат имеет право остановить любого палестинца, неважно, у него израильское гражданство, у араба, не израильское у него гражданство, он имеет право его остановить, проверить его телефон, его переписки, и за лайки, ничего вам не напоминает? Посадить в тюрьму и пытать там за лайки. Вам это ничего не напоминает? И вы говорите про свои дома. Вы, извините, но меня правда бомбит. Вы говорите про свои дома. Каждый имеет право вернуться в свои дома. Ну так, извините меня, аннексированный Крым – это что? Скажите мне, аннексированный Крым – это что? Ну, что это? Точно так же и с Палестиной. Вот кто-то пришел и сказал, мы будем жить на вашей земле. Окей, живите. Ну, давайте, живите. Да? Но они начали нарушать квоты. К чему была введена Белая книга? Ну, потому что контролировать надо было как-то что-то. Понимаете? Накапілася шмат рэплікаў, у тым ліку так, я таксама звярнуў увагу, што Рыяна так падкрэслена казала, што мяне вось не задавольвае, калі гінуць дзеці. Я думаю, фу, усе дзеці, палестынскія, удакладненне. Вось, ну так, гэта, ну, хоць, уласна кажучы, ілюстрацыйка. Далей, Рыяна, не перапінайце, калі ласка. Я не могу просто нет. Давайте, добра, калі вы не можете маўчаць, адкажыце, калі ласка, ці вывеў Ізраіль усе свае паселішчы і ўсе свае сілы з тэрыторыі сектару Газа? Да, вывел и ввел блокаду. Да, вывел. Блокаду? И ввел блокаду с моря, с суши. Я думаю, трэба вызначыцца з тэрмінамі, што такое блокада. Бо Блокада кажуць, што это... пасля 7 кастрычніка таксама ўвялі блакаду, як можна две блакады ўвесці. Колькі палестынцаў да 7 кастрычніка мелі права працаваць на тэрыторыі Ізраілю? Именно из газа. З Газы. В процентах не скажу, но часть, да, палестинцев действительно имела право работать в Израиле. Они имели право получить разрешение на работу и работать. Да вы Только что? те, кто имеет Это зверы израильтяне так робили? Яны мусят Секунду, здзекваліся это з іх. люди, которые имеют легальные документы. А чтобы получить легальные документы, нужно ждать там по нескольку лет. Некоторые ждут до 14 лет. Вот моя знакомая белоруска, она ждала 14 лет документ на территории западного берега реки Иордан. Ну, я думаю, зараз шмат беларусаў таксама ў такой сітуацыі знаходзяцца. Калі чакаюць. Я ў тым ліку чакаю. Вось, і тут, на жаль, нічога нельга зрабіць, каб паспешыць. Но только Израиль — это при этом современная демократия. Чем она отличается от диктатуры белорусской, тоже не очень понятно. Калі мы зноўку вернемся да аднабаковага размежавання, мы ж таксама пабачым, што Ізраіль зрабіў усё практычна, што наконт чаго да яго былі прэтэнзіі. Так? Гэта выхад з сектару Газа і, уласна кажучы, пакіданне там у спакоі палестынцаў. Палестынцы тут жа так прагаласавалі за Хамас, хаця ў адрозненне ад Фатха Хамас працягваў трымаць у якасці сваёй цэлі максімум гэта вынішчэнне Ізраілю поўнае. Но тут зноўку ўсё ж такі дзеля справядлівасці трэба пазначыць. Тут шаноўны вядоўца патрабаваў факты і пруфы. Яшчэ да 7 кастрычніка была праведзена апытанка ў сектары Газа па падтрымцы Хамасу. Вынікі апублікаваны ўжо пазней, гэта было недзе 9-10 кастрычніка яны былі. Колькі палестынцаў падтрымлівае Хамас, вось цікава нават, як вы лічыце? 58. 58 па гэтай апытанцы. У мяне зноўку вельмі такі непростыя адносіны сацыялогіі ейнымі метадамі. Вось. Но, дарэчы, на заходнім беразе там 42% падтрымкі ў Хамаса. І калі казаць вось пра тое, што палестынцы мяне крышачку таксама пакаробіла і тое, што ў апытанках, якія нам дэманстравалі, там было паказана, каго падтрымліваеце Ізраіль, Палестыну. Калі прыгадаць, у чым інтарэсы палестынцаў у сектары Газа, я думаю, тут і Раяна са мной пагадзіцца. У іх інтарэсы ў міры. Так? У магчымасці жыць, працаваць, зарабляць, каб іхнія дзеці жылі спакойна, іх ніхто не кідаў у турмы. Зноўку, а Хамас-то, ён што зрабіў пасля гэтага? Ён працягнуў вось гэтую сваю мэту, скінуць Ізраіль у мора. І пайшоў 7 кастрычніка гэтую мэту выконваць. Вось
Цікава нават, у Егіпце былі пратэсты з гэтай падставы, з гэтай акцыі Хамасу. Тым больш, што Хамас, сапраўды, гэта адгалінаванне братоў мусульманаў. Раяна, вы можете отказать на это питание? Конечно, могу. Все новости, начиная с 7 там, по 9 октября, когда уже начались просто ковровые бомбардировки территории Палестины, территории западного берега, сектора Газа, все новости абсолютно египетские, они выходили с осуждением действий Хамас. Все до одного. И вначале я сказала, что поскольку Хамас является ответвлением братьев-мусульман, то это политически обусловленное, такое, знаете, отношение, политически обусловленное отношение официального Египта и большинства населения, особенно что касается такого, знаете, беднейшего класса, к Хамасу непосредственно. То есть действительно, да, осуждение было. И колькі чалавек, ну, напрыклад, у Каіры прынялі ўдзел у маніфестацыях з ізраільскімі сцягамі і з лозунгамі супраць Хамасу и терроризму? Ну, смотрите, с израильскими флагами, естественно, никто не вышел, потому что в Египте, потому что в Египте мы очень хорошо знаем, что происходит и в секторе Газа, и на западном берегу все это время вне активной фазы военного конфликта. И мы хорошо знаем цифры потерь с обоих боков, с обоих сторон, да, там, начиная с 2007 года. Мы очень хорошо знаем эти цифры, мы очень хорошо знаем, в каком положении находятся сами, значит, палестинцы, поэтому, ну, с израильскими флагами не вышел никто, естественно. Но осуждение, и вы говорите, что вас покоробило, что меня волнуют только палестинские дети, вы, к сожалению, слышите только, что хотите слышать. Меня волнуют и израильские дети в том числе. Вы удокладили. И это моя последовательная позиция. Всегда была. Абсолютно. Только меня почему-то обвиняют всегда в терроризме. Почему? Потому что я не осуждаю палестинцев, которые хотят жить. Да? Бен Шапиро сказал, что не все должны сдохнуть, как крысы. А я так не считаю. Значит, что? Значит, я равно террорист. Але ж вось якая гісторыя. У краінах захаду грамадства вось не зусім такое ж маналітнае, як, напрыклад, меркаванне нашай публікі. Давайте-ка паглядзім на яго. Хто бы мог уявіць, што праз 85 гадоў нямецкія габрэі зноў пабачаць зоркі Давіда на сваіх дамах. Хто мог бы падумаць, што ў той жа Нямецчыне, дзе даволі моцны ўплыў праварадыкальнай партыі, давядзецца разганяць тысячны прапалестынскі мітынг. Але не толькі Нямецчына, прапалестынскія дэманстрацыі знайшлі месца таксама ў Францыі. Пратэстоўцы, цалкам упэўненыя ў сваёй рацыі, не баяліся нават ісці на сутычкі з паліцыяй. Асабліва буйных цяпер чакае дэпартацыя. Падобныя акцыі на падтрыманне Палестыны пракаціліся ў шмат якіх гарадах Еўропы. Цікава, што пэўная частка інтэлектуальнай эліты таксама стала на бок Палестыны. Экаактывістка Грэта Тунберг або студэнты універсітэтаў французскага Тулузу ці, да прыкладу, Гарварду. Апошнія на агул падпісалі антыізраільскі ліст, у якім усю адказнасць за тэрор Хамасу усклалі на Ізраіль. Але пасля таго, як гэта пацягнула за сабою санкцыі, у тым ліку ў выглядзе адлічэнняў і разрыву выгадных сувязяў, некаторыя свае подпісы прыбралі. Подобные настрои будут только повеличиваться. В общем-то, это то, чего стоит ожидать, скажем так, потому что существенная часть, прежде всего, левоориентированной, как ни странно, публики в Европе открыто декларирует свою антисионистскую, так называемую, позицию. И так уж случилось, что в нашем мире коллективной ответственности чаще всего эта позиция подразумевает, в общем-то, тот же самый антисемитизм. Не толькі інтэлектуальная эліта падтрымалі Палестыну і знакамітыя спартоўцы. Гэтак зорку сусветнага футболу, нападніка клубу Аль-Іттыхад Карема Бензему прапануюць пазбавіць французскага грамадзянства і залатога мяча за гэты допіс у сацыяльнай сетцы X, былым Твиттары. Мы молімся за жыхароў Газы, якія зноў сталіся ахвярамі гэтых несправядлівых бамбаванняў, што не шкадуюць ні жанчын, ні дзяцей. Нашая свабода будзе няпоўнай без свабоды палестынцаў, працытаваў Нельсона Манделу ў сваіх сацыяльных сетках паўабаронца іспанскага Бетысу Набіль Фекір. Абаронца нямецкай Баварыі Мазрауі просіць Бога дапамагчы ягоным прыгнечаным братам і публікуе палестынскі сцяг. Пра палестынскія погляды дэманструюць і некаторыя футбольныя фанаты, асабліва адзначыліся заўзятары шатландскага Селтыка.
Что правда, футбольные клубы публично осудили подобные акции ды выказванні, а некаторых аўтараў просто адхілілі ад гульняў і трэнаванняў з камандамі, бо іхнае меркаванне супярэчыць клубным каштоўнасцям. Александр, скажите, калі ласка, а вам вось такія выказванні і пратэсты пэўным двудушам не здаюцца, што вот з аднаго боку людзі жывуць, працуюць на захадзе, да, і в тым ліку таксама карыстаюцца, так бы мовіць, усімі вось гэтымі дасягненнямі заходняй цывілізацыі, а з другога боку вось выказваць вось такую пазіцыю? Не, я не такие эксперты, як сидят напротив меня. Но хочу сказать, что большинство людей все равно понимают, и это правильно понимают. Да, действительно, жалко детей и тех, и этих. Вот. Но опять же я говорю о том, что кто вошел в чужой дом. Вот. И они вынуждены уже давать по мордам, потому что уже нет других выходов, чтобы как-то оставить в покое израильтян, и чтобы им как-то выжить. И опять повторяюсь, что просто народ почему-то стал не любить умнейших людей, а вообще-то евреи одни из самых умных людей были, есть и, видимо, будут. И поэтому вот и объединяются против умных. Дураками-то легче командовать, а тут не очень покомандуешь. Я видела, какое строительство идет в Ашкелоне, в том же Модеине. И не было я на Палестине, но видела в интернете, какие там эти города подземные, и как живут палестинцы, какие у них дома и какие у них семьи. Ну, видела, что видела. Может, там показали не то, что надо. Ну, поэтому я 120% за Израиль. Каждый берегите своих детей и свои территории. Вот и все, что я могу сказать. Роман, вот мы тое, што зараз побачылі в матэрыяле, все гэтыя людзі пачалі пратэставаць толькі пасля адказу Ізраілю. Чамусьці пасля атакі Хамас гэтых шматтысячных маніфестацый в Европе было не відаць. Чаму? Ну, у гэтым гісторыя канфлікту. Таму што не з'явілася само па сабе гета ў сектары Газа. Гэта былі жыхары Палестыны, якіх сіянісцкія перасяленцы гвалтам выціснулі на тую тэрыторыю, сілай, зброяй выціснулі, і рабілі гэта паслядоўна на працягу 77 год. І мне прыкра бачыць цынізм людзей, які падтрымліваюць гэты акупацыйны рэжым. І можна нават у Беларусі прывесці яскравы прыклад таго, наколькі гэтая ідэалогія і яе прыхільнікі, наколькі яны цынічныя ў сваіх дзеяннях. Нават у Беларусі ёсць вельмі яскравы прыклад з курапатамі. Вот, я прыгадаю гэты момант, калі быў пабудаваны забаўляльны цэнтр «Поедем, поедим», ён быў пабудаваны бізнесоўцамі, грамадзянамі Ізраіля. Там была, усе мы ведаем, курапацкая варта, туды прыязджалі аўтамашыны з дыпламатычнымі нумарамі амбасады Ізраілю, і гэта зафіксавана. Амбасадар Ізраілю сказаў, што мы, маўляў, не каментуем прыватнае жыццё нашых супрацоўнікаў. І ніякім чынам гэтая дзяржава не асудзіла пабудову на месцы масавых забойстваў беларусаў, у тым ліку літвакоў, у тым ліку габрэяў, якія жылі у тыя часы страшэнных сталінскіх рэпрэсіяў 37-41 гадоў. Гэтыя людзі ніхто не знайшоў адвагі асудзіць гэтую забудову. Наадварот, сталі такім чынам на абарону
нажывы сваіх сённяшніх свайчыннікаў. І той же самы цынічны падыход мы ўжо назіраем 77 гадоў ад пачатку ад стварэння гэтай акупацыйнай сістэмы, якая толькі існуе і толькі дзейнічае ў інтарэсах людзей, якія туды перасяліліся, так? А жыцці арабаў, жыцці палестынцаў другарадныя, нічога не вартыя. Пра гэта казаў на днях кароль Іорданіі Абдалла у тым ліку. Я тут пытаўся менавіта пра канкрэтную з'яву. Я пытаўся, вось зараз мы не кажам пра гісторыю. Зараз мы кажам пра абсалютна канкрэтны кейс. І вось гэтае двудушша, калі раптам все ўзгадалі там пра вызвалім Палестыну, да, раптам все ўзгадалі пра тое, што гінуць людзі, толькі пасля таго, як пачалі гінуць пэўныя катэгорыі людзі. А вось іншай катэгорыі людзі, ну, можа быць, там не настолькі людзі, карацей, тады атрымліваецца. Што такая цікавая логіка у нас, атрымліваецца? Может, просто дело в несоразмерном ответе? Скажите, пожалуйста. Ужасно, что погибли 1400 израильтян. Это ужасно. Но вот я сейчас проверила официальное на сайте Аль-Джазира. 5791 палестинец в секторе Газа с 7 октября погиб. А давайте еще на сайте Минобороны Российской Федерации. Секунду, вы просили факты, вот вам факты. Простите, вы просили факты, это факт. 2360 из них – это дети. 1292 – это женщины. Значит, это только в секторе Газа. На западном берегу реки Иордан 96 человек погибли, из них 30 детей и 1 женщина. В плену у Хамаса находится 218 человек. Это солдаты и гражданские. Солдаты израильской армии и гражданские. У израильской армии на данный момент находится 1500 гражданских палестинцев, из них 830 детей до 16 лет. Вы слышите это слово? До 16 лет. Как врать помог позволяет. Может быть, поэтому люди просто обалдели. Может быть, потому что скинули бомбу на больницу, на церковь. Может так, быть, всё. поэтому... А вот уже пошли фейки про шпиталь, вот уже подъехала вся эта история. Я вам скажу так, я, конечно, тут в роли ведущего, але для меня, ну вось поклавши руку на сердце, дадзены Аль-Джазиры приблизно на дадзены момент равняются дадзеным Минобороны Российской Федерации. То бок там так Вы само говорите, что это фейки, пожалуйста, измещают, приведите факт. Вы журналист независимый, я ангажированный блогер, вы независимый журналист. Приведите факт, раз вы утверждаете, что это фейк. Про шпиталь уже было проведено расследование, уже было высветлено то, что это фейк. Выбуху не адпавядаюць авіяцыйнаму боепрыпасу. То бок, просто тупо не адпавядаюць. Хай прадставіць хамасаўскі бок, ці Палестына, ці хто там, аскепкі гэтай бомбы. Вось як толькі прадставяць, ці веровачкі ізраільцяне прывязалі да гэтых аскепкаў і перацягнулі на свой бок. Можна просто вот сухо по фактам, да? Вот зараз спадарня прыводзіць пытанне колькасці загінулых людзей, да? 1800, калі не памыляюся, у Ізраілі, 5000 нечым у сектары Газа. Але давайте узгадаем першыя дні, калі бомбілі Ізраіль. Колькі тысяч ракет было выпущена по Ізраілі? Што захавала Ізраіль ад таго, каб там жертвы шлі на десяткі тысяч? Толькі той жалезны купал, якога няма у сектарах Газа. І што нам трэба было рабіць? Нам трэба было пачакаць, пакуль у Ізраілі будзе 10 тысяч, 20 тысяч, і толькі потым даваць соразмерны адказ? Ну, вось што трэба рабіць? Ізраіль зараз захоўвае жыцці сваіх грамадзян, і это таксама справядліва, слухайце. Нет, нужно убить всех палестинцев. А по-другое, нет, я от вас уже чую, пробачьте. А по-другое, я вот пачуў спадара такія наратывы, што сіаністы выселілі палестинцаў у сектор Газа. Я чуў тыя же наратывы ў 2014-2022 годзе, што украінская ўлада акупавала украінскія землі, давайте вернем исконно рускія тэрыторыі. І вот зараз тое ж самае наратыў я чую. Давайте вернем исконно палестинскія тэрыторыі. Цяпер, зараз, калі ідзе вайна. Ведаеце, один палітык пасля Вялікай Адчыннай вайны сказаў, што наступным разам фашызм павядзе с усхода.
И вот я не мог даже себе представить их историку, что он придзе яшчэ из Ближнего Усхода, что сёння будуць рисовать зорки Давида, и что сёння будуць рабіць тое, что калісьці рабілі у 40-х годах. А вось яшчэ адна цікавостка. В еўразвязе таксама так атрымліваецца, што вось нібыта за мір і супрацьдзеянняў Ізраілю пратэстуюць в асноўным левыя актывісты. Вось зараз, напрыклад, з'явіцца цудоўны плакат, вельмі он мне падабаецца, фотаздымак, дакладней кажучы. Вось, а квіры за Палестыну. Ну, выглядае прыблізна як каровы за мясакамбінат. Таксама іншага кшталту акцыі, калі радыкальныя феміністкі апранаюцца в паранджу. Гаспадар Еўген, скажите мне, калі ласка, што у гэтых людзей в галаве? Як вы самі казалі, місер толькі што гэта зусім іншая гісторыя. Тут, уласна кажучы, не на одну гадзіну размовы, но паспрабую пракаментаваць. Быў такі гісторык амерыканскі Джордж Кеннон, вялікі спецыяліст па Савецкім Саюзе, па Расіі савецкай. Вось, калі Савецкі Саюз пасля Другой сусветнай прадэманстраваў відавочна, што ён настроены на пабудову восі зла, вось калі ён зладзіў буч там у сэнсе скандал і вайну на поўначы Ірану, не жадаючы адтуль выводзіць свае войскі, калі ён прэтэндаваў на пратокі, калі ён прэтэндаваў на кантроль там над тэрыторыямі, у тым ліку Турэччыны, ось амерыканская адміністрацыя Трумана запытала ў яго, што рабіць. Бо незразумела было заходнім людзям, як рэагаваць на такое, не ведаю, не нахабства, там, тут толькі мацерна можна выказацца пра гэта. Ён напісаў доўгую тэлеграму, гэтак званую, дзе у тым ліку пазначыў, на якія рэсурсы савецкае кіраўніцтва можа абапірацца на захадзе. І там ён давольна дакладна акрэсліў групу, гэта прафесура універсітэтаў, ведучых, прычым з левымі поглядамі, і гэта студэнцтва. Бо тут ёсць праблема, я думаю, у рэфлексіях. Вось тое самае страшнае слово, дакладней выраз, не ўсё так адназначна. Гэта ж, уласна кажучы, калі паглядзець, так, узважыць, сапраўды, гінуць людзі, там гінуць людзі, асабліва калі падысці з пункту гледжання колькасных метадаў, то, канешне, параўнаць колькасць загінулых у сектары Газа это непараўнальна, так, з загінулымі на тэрыторыі Ізраілю. Хоць я не думаю, што тут колькасныя метады прымальныя у такой сітуацыі. Но, тым не менш, гэта дзейнічае, і зноўку, не варта забываць, што, скажем так, не варта выключаць з-пад увагі, што нават сярод студэнцтва і прафесуры гэтыя пасады, гэтыя статусы яшчэ не гарантуюць высокага IQ. І тут можна быць падпарадкаваным, скажем, не модзе, а нейкім супольным вось такім памкненням, супольным пачуццям. І калі выходзяць, сапраўды, ўсё ж такі вось гэтыя дыаспары, арабскія і палестынскія ў прыватнасці на тэрыторыі заходняй Еўропы, яны даволі значныя. І калі выходзяць гэтыя людзі, падтрымліваюць і крычаць, гэта ўспрымаецца некаторымі хіпстарскімі, скажем, тусамі як сігнал, што давайте, гэта ж модна, гэта ж так круто. Вось як тая Грета Тунберг, так, вось я там гэтыя падонкі мерзотнікі атабралі ў мяне дзяцінства, давайте я за Палестыну выступлю. Вось, насамрэч, тут мне хацелася б звярнуць увагу на яшчэ адзін момант, не надта, на мой погляд, прыемны. Я страшуся, што лічбы падтрымкі Ізраілю з боку беларусаў, якія нам прадэманстравалі даволі высокія, яны не столькі праз узважаны падыход да гэтай сітуацыі, гэтага канфлікту, колькі праз тую ісламафобію, якая, на жаль, у нас квітнее ў краіне.
І мы, варта прызнаць, вельмі слаба сабе уяўляем, што такое іслам, што такое ісламскае грамадства, што такое ісламскія дзяржавы, якія людзі там жывуць, якія ў іх зноўку памкненні. Вось я пачаў казаць, што там у сектары Газа 58% падтрымкі у Хамасу. Гэта, канешне, высокі адсотак, но гэта не ўсе людзі, не 100%. Там ёсць людзі, якія не жадаюць скідваць Ізраіль у мора. Мы, канешне, можам казаць, што так, а чаму яны нічога не робяць супраць гэтага Хамасу? Прыгадаем, а што казалі ў бок беларусаў пасля 24 лютага 22 году. Чаму не хапаем рукамі гэтыя ракеты за хвасты? Чаму дазваляем ім ляцець з нашай тэрыторыі? Вось, і тут зноўку зразумела, што вельмі цяжка выступіць супраць тэрарыстаў. Сітуацыя такая, што вось, ну, сапраўды, а што мы бы параілі там, запатрабавалі ад Ізраіля ў такой сітуацыі? Любое іншае дзеянне, акрамя сілавога варыянту ў дадзенай сітуацыі, гэта капітуляцыя. І гэта толькі акрыляе Хамас і толькі зноўку павялічвае падтрымку. Вось Раяна добра, што прыводзяць увесь час гэтыя лічбы загінулых у сектары Газа, дзе пануе Хамас, са сваёй мэтай тэрарыстычнай, метадамі тэрарыстычнымі. І заходні бераг, дзе Фатх, дзе няма гэтай мэты знішчыць Ізраіль. Відавочна, што зрабіць, каб не гінулі мірныя людзі ў сектары Газа? Дык пінком пад зад гэты Хамас. Навошта яго трымаць і трываць? Навошта яго падтрымліваць? Вы ж бачыце, да чаго гэтая падтрымка прыводзіць. Я прошу прощения, я должна уходить. Добре, великий дякую за дискусію. В будь-якому випадку зараз у нас все одно ще одне фінальне питання засталося. Але за дискусію великий дякую. Да, я очень надеюсь, что все-таки жизни всех людей будут для нас, для всех очень сильно важны. И не будет вот этого вот всего, что происходит, и не будет такого, знаете, а что такое соразмерный ответ? Нет понятия соразмерный ответ, когда речь идет о человеческих жизнях. Такого нет. Каждая жизнь важна, каждая жизнь дана нам Всевышним, каждая жизнь — это аманат. Вот, поэтому спасибо вам, всего вам всем хорошего и мирного неба. Дякую вам. Ведаеце, Роман, просто што цікава, на фоне ўсяго гэтага чуць вось такія заклікі да тэрміновага мірнага ўрэгулявання вельмі дзіўна. Таму што зразумела, хто ад такіх заклікаў в першую чаргу выйграе. Таму што адразу ж прапаноўваюць, давайце хуценька, вось каб толькі спыніць агонь, дамаўляцца з Расіяй, з тэрарыстамі, з КНДР, з кім заўгодна. Да чаго такая палітыка можа прывесці і ці ёсць у іх сэнс? Калі мы гаворым пра дадзены канфлікт, сапраўды адзінае рашэнне павінна быць у мірным урэгуляванні, каб гэта было эфектыўным. На мой погляд, Ізраіль павінен вярнуцца ў межы 67 года і выконваць рэзалюцыі Рады бяспекі ААН. Тады ёсць шанец на ўсталяванне міру, тады ёсць шанец прад'явіць Хамасу усе прэтэнзіі ў парушэннях міжнароднага права, так? Таму што на сённяшні дзень сітуацыя ўжо змяняецца, таму і растуць, у тым ліку ў Еўропе пратэсты, у якіх не бяруць удзел, напрыклад, дзеці ці выхадцы з краінаў Блізкага ўсходу, а, напрыклад, інтэлігенцыя, так, і моладзь у краінах Заходняй Еўропы і нават у ЗША пратэстуюць мясцовыя габрэі ў ЗША. Няхай невялікай колькасці, але пратэстуюць. Таму што яны бачаць непрапарцыйнае выкарыстанне сілы і пагрозу яшчэ больш непрапарцыйна выкарыстання сілы. Таму, як кажа прэзідэнт Турэччыны Рэджэп Таіп Эрдаган, трэба сядаць за стол перамоваў і вяртацца да тых пагадненняў, да падзелу Іерусаліма на заходні і ўсходні і да вяртання
да вяртання Ізраіля ў межы 67-го года і стварэння цэласнай палестынскай дзяржавы, а не на тых шматочках тэрыторыі і гетта, на якіх сёння ёсць кантроль там Хамасу ці Фатху. Я тут пытаўся агулам пра слушнасць такога падыходу, ці ёсць сэнс, вось, скажем так, заўжды ісці на гэтае мірнае пагадненне, ну, вось кідаючы ўсё, там, да, здаючы ўсё, што можна здаваць, таму што, мне здаецца, зразумела, для чаго такія правакацыі, для чаго такія пытанні робяцца. Цяпер ёсць сэнс, бо гэта выгадна таксама і для нас. Вельмі важна, каб Злучаныя Штаты не ўцягваліся ў вайну на Блізкім Усходзе, каб не аслаблялася падтрымка Украіны і каб Злучаныя Штаты маглі адказаць на тыя стратэгічныя выклікі, якія ёсць у дачыненнях з Кітаем, у напружанні вакол Тайваню. І вайна на 3-4 франты – гэта не на карысць НАТО, гэта не на карысць Захаду. Гаспадар Євген, я бачу, у вас ёсць... Ну так, тут, власна кажучы, у нас ёсць, прапануюцца крайнасці, правда, яна ж увесь час так пасярэдзіне, нават не пасярэдзіне, а ў балансах тых самых. Канечне, зараз вось менавіта ў гэты момант спыняць баявыя дзеянні было б нелягічна менавіта дзеля захавання міру. Бо зноўку прыгадаем 2005 год, аднабаковае размежаванне, калі Ізраіль прыбраўся цалкам сектару газа. Ці пераключила гэта Хамас з цэлі знішчыць Ізраіль на цэль, скажем, падняць эканоміку, палепшыць сацыяльныя ўмовы пражывання насельніцтва гэтай тэрыторыі. Не. Было накіравана на тое, што мы пабачылі 7 кастрычніка. І калі цяпер Ізраіль спыніць агонь, а безумоўна, у яго там моц агню так паболей будзе, ягоная канфу мацней за хамасаўскае канфу. І калі гэта адбудзецца, гэта перамога к Хамасу. Ось гарантавана тыя дэманстрацыі, якія вось дэманстравалі тут, паказвалі карцінкі, яны будуць яшчэ больш моцнымі, толькі вось з лозунгамі «Ура, мы перамаглі». Гэта Ізраіль. І далей будзе пампаванне цягліцаў, каб нанесці ўжо смяротны удар гэтаму Ізраілю і сапраўды скінуць яго ў мора. Дзеля таго, каб гэта не адбылося, цяпер, гэта, на мой погляд, лягічна. Нягледзячы на тое, што я ўжо заваяваў сярод беларусаў рэпутацыю пацыфіста, но, тым не менш, тут сілавы сцэнар цалкам апраўдвае сабе. Канечне, ахвяры так ёсць. Но тут зноўку я б не выступаў з такімі адназначнымі абвінавачваннямі ў бок Ізраіля і іхніх дзеянняў. Бо яны папярэджваюць. Перасяляйцеся, эвакуюйцеся з гэтых тэрыторыяў. Но пакуль гэтага не назіраецца. І тут, канечне, калі спыніцца агонь цяпер, гэта ўзмацненне пазіцыі Хамасу, ўзмацненне пазіцыі Ірану, і гэта праяўленне слабасці, якое не даруюць. Якраз пасля гэтага агрэсія ў бок і Ізраілю, я думаю, і заходніх краін, і заходніх дэмакратаў толькі ўзрасце. На жаль. Хаця, канечне, спыненне агню было б цудоўным, яно б выратавала сотні тысяч жыццяў з абодвух бакоў. Здаецца, вось цяпер ужо сапраўды скончым дыскусію на гэтую тэму і давайце падзякуем нашым спікерам. Вось бачыце, ва ўсіх тэрарыстаў логіка абсалютна аднолькавая. Дасі палец, адкусяць і руку. Вы глядзелі ток-шоу «План Б». З вами быў Зміцер Міцкевіч. Заставайцеся на баку добра і да пабачэння.